Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін. На календары 5 мая. Сёння беларускія журналісты, якія працуюць у друкаваных выданнях, прымаюць віншаванні з прафесійным святам. Мы далучаемся да віншаванняў і далей агучым праграму фестывалю актыўнага ладу жыцця. Пабываем на спектаклі «Герой нашага часу» Вялікага тэатра Расіі, раскажам пра цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3 і завітаем у рэдакцыю галоўнай газеты творчай інтэлігенцыі, літаратуры і мастацтва. Сёння напярэдадні Дня перамогі ў Гродні стартуе фестываль славянскіх баявых мастацтваў. Цягам 2 дзён удзельнікі клубаў, спартыўных аб'яднанняў, армейскіх і міліцэйскіх падраздзяленняў будуць спаборнічаць у розных напрамках адзінаборстваў. Гасцей чакаюць відовішныя турніры пяцёрак, лучнікаў, фехтавальшчыкаў, паказальныя выступленні казацкага конна-спартыўнага клуба «Ярмак», а таксама выстава вырабаў майстроў народнай творчасці, добрая музыка і займальныя конкурсы і гульні. Яркі акцэнт свята, традыцыйны рукапашны бой сценка на стенку. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Аўтар музыкі да 60 фільмаў і 40 мюзіклаў Александр Журбін на сваім творчым вечары у Беларускай дзяржаўнай філармоніі прадставіў сусветную прэм'еру канцэрта для цымбал і сімфанічнага аркестра ў 3 частках. Оказалось, что цимбалы в каком-то смысле очень похожи на скрипку. Это тот же диапазон и те же возможности. То есть виртуозные возможности просто не ограничены. Так же, как у скрипки. Она же колоссальная. И в этом смысле цимбалы и Людмила Никольская, моя это та, кому я посвятил этот концерт, потому что я написал это для нее. Она, в общем, доказала, что это невероятно виртуозный инструмент. Людмила Никольская – выхаванка Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі і музычнага факультэта Сіднейскага універсітэта, лаўрэат першай прэміі міжнароднага конкурса выканаўцаў на народных інструментах «Кубак поўначы». Вярнулася ў Мінск праз некалькі дзесяцігоддзяў. Для меня 20 лет пронеслись так быстро. Вот, знаете, сейчас стыдно. Почему я раньше не приложила усилий, чтобы приехать? Я просто была потрясена приемом, тем, как меня помнят здесь. Сколько теплых эмоций, сколько потрясающих встреч. Буквально вот сейчас по коридору иду, и люди узнают, и я узнаю. И как будто этих 20 лет не было. Людмила Никольская з'являецца салісткай аркестра народных інструментаў Аўстраліі. Іграе там на беларускіх цымбалах. Па просьбе Людмілы Александр Журбін напісаў канцэрт, які выдатна дэманструе магчымасці інструмента. А беларускі дырыжор Вячеслав Воліч прапанаваў прадставіць сусветную прэм'еру канцэрта менавіта ў Мінску. Главная моя цель, чтобы каждый цимбалист, которому понравится этот концерт, он сыграл его лучше, чем я. Уверена, что точно. Вы знаете, как они, это молодежь, занимаются там с утра до вечера, играют потрясающе. На то они и молодежь. З Мінскам Александр Журбін супрацоўнічае даволі часта. Гэта не толькі творчыя вечарыны, а таксама і пастаноўкі яго мюзіклаў. Я всегда работаю, у меня всегда с собой нотная бумага, у меня с собой какое-нибудь очередное либретто. Я пишу много для театра. Сейчас я закончил только что мюзикл «Продавец игрушек». А потом, значит, у меня уже следующий готов, либретто готово, а музыку буду писать. Вот. И у меня много всяких планов, и я надеюсь, здоровье мне позволит их осуществить. У гэты вечар, акрамя канцэрта для цымбал з аркестрам, мінскай публіцы ўпершыню быў прадстаўлены яшчэ адзін твор Александра Журбіна – сімфонія «Джиакоза». Сёння і заўтра ў беларускай сталіцы пройдзе ю-фестываль самавыказвання і развіцця пад слоганам «Творчасць, пачуцці, цела і розум». Ю – гэта горад, пабудаваны на адзін дзень творчымі людзьмі, мастакамі, архітэктарамі, музыкантамі, дызайнерамі, артыстамі, танцорамі, рэстаратарамі і вынаходнікамі для таго, каб любы жадаючы мог падняць сабе настрой, вызваліцца ад старых непатрэбных думак, а таксама натхніцца і заручыцца новымі цікавымі і карыснымі ідэямі. Фэст падтрымлівае 4 напрамкі – візуальныя і перфарматыўныя мастацтвы, працу з целам і розумам і адукацыйныя майстар-класы. Прыхільнікаў актыўнага і здаровага ладу жыцця сёння запрашаюць у Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту на ЗОЖ-фэст. Мерапрыемства ладзіцца пры падтрымцы музычных беларускіх гуртоў і дыджэяў.
У канцэрце прымаюць удзел група Чіп і Дейл, якая выконвае музыку ў стылі ска-панк, а таксама беларускі рок-гурт «Без панікі», які не раз удзельнічаў у нацыянальным адборы да Еўрабачання. Да таго ж публіку чакае арганізаваны кірмаш рамеснікаў, спаборніцтвы па перацягванні каната, прагулка на кані і турнір сапраўдных лучнікаў. Заўтра з самага ранку неўтаймаваная каманда праграмы «Наперад у мінулае» прапануе вам здзейсніць фальклорную экспедыцыю ў вёску Бездзеж Драгічынскага раёна. Гэтым разам аўтары пазнаёмяцца з фрагментам архаічнага абраду стрылка, што ўнесены ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў Беларусі. Арыгінальную версію аўтэнтычнай песні выканае Зінаіда Фурор. Далучайцеся да фальклорнага падарожжа «Наперад у мінулае» заўтра ў 9:55 на Беларусь-3. Заслужаны калектыў Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга заўтра ў Палацы мастацтва ў Бабруйска прадставіць канцэртную праграму «Сэр Пол Маккартні, мне 75». Прэм'ера, якой адбылася ў межах 11-га мастацкага праекта «Шлягеры на ўсе часы». Легендарную музыку «Бітлз» выканаюць лаўрэаты рэспубліканскіх і міжнародных конкурсаў Наталля Тамэла, Тацяна Глазунова, Валерыя Грыбусава, Ягор Шаранкоў і іншыя беларускія артысты. У Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі разгарнулася міжнародная выстава «Буквары народаў свету», прымеркаваная да 400-годдзя выдання першай у свеце кнігі пад назвай «Буквар». На ёй прадстаўлена каля 1400 буквароў на 587 мовах самых розных народаў свету з Еўропы, Азіі, Амерыкі, Афрыкі, Аўстраліі і Акіяніі. Кожны экспанат з'яўляецца мініяцюрнай энцыклапедыяй, у якой у нагляднай і займальнай форме прадстаўлена гісторыя, геаграфія, культура кожнага народа. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. На сцэне вялікага тэатра зноў іграюць героі нашага часу. Пастаноўку на галоўнай расійскай сцэне ажыццявіў маскоўскі рэжысёр-эксперыментатар Кірыл Сярэбранікаў. Прэм'ера адбылася 22 ліпеня 2015 года. Пастаноўка хрэстаматыйнага рамана Міхаіла Лермонтова стала важнай прэм'ерай апошняга часу на новай сцэне вялікага тэатра. Музыку да балета «Герой нашага часу» напісаў Ілля Дземуцкі. Харэаграфія належыць Юрыю Посахаву. Аўтарам лібрэта і рэжысёрам-пастаноўшчыкам знакамітага твора стаў Кірыл Сярэбранікаў. Для артыстаў класічнага балета праца з драматычным рэжысёрам таксама стала цікавым эксперыментам. Як заўжды, рэжысёр падышоў да пастаноўкі нестандартна. На акадэмічнай сцэне танцоры ў калясках. Гэтых юнакоў спецыяльна запрасілі на ролі параненых салдат. Сумесная праца для ўсіх раскрыла шмат граняў і стала агульным звяном паміж балетам, драматычным тэатрам і музычным засваеннем літаратурнай класікі. На купалаўскай сцэне ў Мінску заўтра пакажуць культавы спектакль 80-х гадоў мінулага стагоддзя «Вечар» па аднайменнай п'есе беларускага драматурга Аляксея Дударава. Пранізлівая гісторыя пра адзіноцтва, забыццё і пакаянне была ўвасоблена ў тэатры больш за 10 гадоў таму легендарным тэатральным рэжысёрам Валерыем Раеўскім. І з таго часу не страціла сваёй актуальнасці. У вялікага майстра, у якога, на жаль, ужо няма з намі, атрымаўся вельмі душэўны спектакль пра шчырае, прагнае жаданне жыць, нягледзячы на ўзрост і на побытавыя цяжкасці і закінутасць у глушы. На камернай сцэне купалаўскага тэатра заўтра прапануюць да прагляду спектакль «Зямля Эльзы» па аднайменнай п'есе Яраславы Пуліновіч. У пастаноўцы закранаюцца пытанні ўзаемаадносін паміж бацькамі і дзецьмі-эгаістамі, якія адмаўляюць родным у праве на шчасце. Гэта гісторыя пра тое, што ніколі не позна пачаць жыць сучаснасцю, спадзявацца на лепшую будучыню, нават калі ўсе вакол не разумеюць і асуджаюць цябе. У Нацыянальным мастацкім музеі працягваецца выставачны праект «Айвазоўскія марыністы».
Спецыяльна да адкрыцця экспазіцыі зрабілі рэстаўрацыю самай вялікай карціны пад назвай «Бура». Гэта палатно аўтар напісаў за рэкордна кароткі тэрмін пад уражаннем трагедыі на параходзе, калі з каманды выжыў адзін матрос. Увогуле, калекцыя Вазовскага – гэта своеасаблівая энцыклапедыя пра мора. Сёння і заўтра ў межах выставачнага праекта ў мастацкім музеі пакажуць танцавальны перформанс «Жывапіс, рух, танец». Заўтра на Беларусь-3 у серыі «Вялікія мастакі» прапануем вам знаёмства з французскім жывапісцам Анры Тулус-Латрэкам. Ён пражыў усяго 36 гадоў, але паспеў стварыць каля 600 жывапісных палотнаў. Менавіта дзякуючы яго афішам для кабарэ «Мулен Руж» свет упершыню даведаўся, што такое сапраўдны французскі канкан. Дакументальны фільм «Вялікія мастакі» Анры Тулус-Латрэк глядзіце заўтра ў 12 гадзін 5 хвілін на Беларусь-3. Он был свободолюбив, жил ради удовольствия. Осенью 85-го Латреку 21 год. Он переезжает к своему другу Рашу, который живет за кладбищем Монмартра. Самый центр квартала вдохновляет его писать и рисовать. Лёгкую, добрую камедыю рабавання поўначы ў духу савецкага часу, трошкі адкрытую, трошкі павучальную і шчодра напоўненую рытмамі танца, заўтра прэзентуюць сталічнай публіцы артысты тэатра-студыі кінаакцёра. Гісторыю жыцця гандлёвых работнікаў з прыгодамі, любоўнымі гісторыямі і рабаваннем паводле аднайменнай п'есы сербскага драматурга Міраслава Мітравіча увасобіў на беларускай сцэне 7 гадоў таму адзін з вядучых майстроў сцэны тэатра-студыі кінаакцёра Александр Кашпіраў. Гісторыю пра тое, як стары гусар і яго сябры пасля кровапралітных бітваў падчас адпачынку ўцягваюцца ў любоўныя інтрыгі, створаныя выдатнымі дамамі, заўтра можна ўбачыць на сцэне Гомельскага абласнога драматычнага тэатра ў спектаклі «Дамы і гусары». Стваральнікі пастаноўкі прапануюць публіцы ўзгадаць пра забыты дух рыцарства, пра гонар і высакароднасць, пра сапраўдную жаночую прыгажосць і сапраўдную мужнасць. У мастацкай галерэі «Гал-творчасць» працягваецца выстава фарфоравых лялек «Крохкія мары». У экспазіцыі прадстаўлена больш за 50 лепшых твораў сусветна вядомых майстроў гэтага жанру. Фарфоравая аўтарская лялька – гэта штучны выраб, а не цацка. Мастак-лялечнік у працэсе работы стварае толькі унікальныя шэдэўры. Не бывае такога, каб фантазія працавала па нейкім алгарытме і некалькі разоў атрымлівалася штосьці аднолькавае. Палюбавацца унікальнымі творамі мастацтва можна да 1 чэрвеня. Напрыканцы праграмы сёння ў дзень друку завітаем у рэдакцыю галоўнай газеты творчай інтэлігенцыі, літаратуры і мастацтва. Ларыса Івановна, вітаем вас і віншуем з днём друку. А чым асаблівы ён менавіта для выдання літаратуры і мастацтва? Дзень друку – гэта свята. А мне здаецца, што газета «Літаратура і мастацтва» яна і ёсць свята. Мы прыходзім да нашых чытачоў усяго раз на тыдзень. І чытач нашай газеты чакае гэтага дня, калі атрымае сваю газету. Узгадваючы дзень друку, друкаванае слова нельга не спытаць, а ці задавальняе вас сёння колькасць чытацкай аўдыторыі? Канешне, друкаваныя СМІ знаходзяцца ў складанай сітуацыі канкурэнцыі з інтэрнэтам, і мы таксама гэта вельмі моцна адчуваем, хаця мне здаецца, правільна было б казаць пра партнёрства розных платформ і падач. Той жа прадукт і той жа сэнс, толькі ў розных варыянтах, праз якія ён прыходзіць да чытача. У друкаваным варыянце мне, канешне, лім падабаецца значна больш менавіта праз газету. Ты можаш бачыць, як пададзены тэкст, які акцэнт зроблены менавіта на якім артыкуле, і адчуваць тую любоў, праз якую укладзена вось гэта мастацтва афармлення газеты. Таму што газета, насамрэч, гэта мастацкі прадукт, інтэрнэт крыху гэтым адрозніваецца. У ім няма кантэксту мастацкага афармлення. Канешне, моладзь сёння амаль уся тусуецца ў інтэрнэце. Колькасць праглядаў, напрыклад, асобных нашых публікацый на сайце, гэтаму ёсць і пацверджаннем. Але праз газету мы адчуваем аўдыторыю іншага гатунку. Гэта больш сталыя людзі. Мне здаецца, тут трэба проста выкарыстоўваць і адно, і другое. А хто сёння чытач вашай газеты? Чытач розныя. Часам нават я здзіўляюся, калі чую водгукі ад людзей, якія мне здаюцца зусім не наша аўдыторыя. Але пры гэтым, канешне, гэта частка людзей, якія маюць дачыненне сёння да літаратуры і мастацкай сферы. Але сёння мы імкнемся пашыраць аўдыторыю, і мне здаецца, тое, што ў нас з'явіўся
конкурс для настаўнікаў беларускай мовы і літаратуры, гэта можа паспрыяць таму, што настаўнікі гэта людзі, якія павінны цікавіцца тым, што адбываецца у беларускай літаратуры сёння, якія ёсць тэндэнцыі, якія новыя імёны, якія новыя асобы. Праз настаўніцкі конкурс да нас сёння далучаецца пэўная частка аўдыторыі таксама. Ну і, канешне, гэта і бібліятэкары. Як выданне адгукнулася на сённяшняе свята? Святочны нумар прысвечаны вось гэтай даце у кантэксце таго, што адбываецца якраз выстаўка СМІ ў Беларусі, дзе прадстаўлены выдавецкі дом «Звязда», да якога мы належым. І нам вельмі было б цікава, каб людзі туды сапраўды прыйшлі і пацікавіліся, якія ёсць розныя газеты ў Беларусі. У тым ліку звярнулі ўвагу, можа быць, на новае афармленне газеты «Лім». Для нас гэта важна, і мы чакаем гэтых водгукаў ад звычайных чытачоў. Мы імкнемся развівацца, і нам важна, каб людзі на гэта рэагавалі. Дзякуй, Ларыса Івановна, і яшчэ раз са святам вас. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.